Мігранты зноў атакавалі польскіх памежнікаў. Інцыдэнт адбыўся пры населеным пункце Мельнік. Сярод нападнікаў быў чалавек у форме беларускіх службаў, паведамляе Міністэрства ўнутраных спраў і адміністравання нашыя заходнія суседкі. Вітаю ў студыі Белсат. З вами Віталь Бабін цягам гадзіны. Галоўнае за гэты тыдзень у матэрыялах маіх калегаў і размовах з экспертамі. Пачынаем. Прыехаў папрацаваць на суботніку, а зладзіў прэсавую канферэнцыю, падчас якой згадаў зніклую Анжэліку Мельнікаву, а таксама пра інтэрв'ю Радослава Сікорскага Белсату і Зенона Пазняка. Мой старый друг Зенон Поздняк, но он меня не упрекает в последнее время, что я там кому-то сдался, продался. Он понимает и знает меня хорошо. Дзіцячыя садкі, школы і больніцы, як беларусаў 3 гады кармілі з дыхляцінай, працяг гучнага белсатаўскага расследавання у супрацы з Белполом. Неизвестно, что, когда, кем, чем было обработано животное до гибели, что вообще с ним происходило. Не толькі ляпаў языком, але і бразгаў зброяй. Якія сігналы падае Лукашенка, распавядаючы пра будучыя вучэнні Захад-2025? Мы с президентом Путиным договорились, что война войной, но надо смотреть вперед. И надо видеть другие направления и возможные театры военных действий, не дай бог. У Беларусі кожны суботнік як рытуал, але калі на пляцоўцы з'яўляецца Лукашенка з кувалдаю, рытм падзеяў набывае асаблівы драматызм. Сёлета дыктатар асабіста пасадзіў чырвоны дуб у новым парку народнага адзінства. Расліна дэкаратыўная, экзатычная і паводле біёлагаў шкодная для беларускай экасістэмы. Зрэшты, гэтая дэталь дзіўным чынам падсвечвае сутнасць самой падзеі. Што нагаварыў Лукашенка прапагандыстам, распавядзе Руслан Ігнатовіч. Разом со студентами и самыми близкими, сыном Миколаем Дышпицем Умкам, Лукашенко провел субботник на бадай галоўнай будаўнічай пляцоўцы краіны у былым парку Дрымленд, дзе неўзабаве мае паўстаць нацыянальны гістарычны музей. Кто будет копать? Давай. Пасля працаў галоўны ударнік зладзіў прэсавую канферэнцыю на вялікай драўлянай лаве. Казаў Лукашенка і пра шчырую любоў беларусаў да краіны і да іншых. І, падобна, знайшоў вінаватых у тым, што апошнім часам з суседзямі не ладзяцца. Мы не националисты, мы не фашисты. Мы националистичные люди в плане любви к своей родине, но мы интернационалисты. Мы очень уважаем наших братьев, россиян, украинцев, поляков, других. К сожалению, они не всегда к нам адекватно относятся. Нечакана ў прамове згадаў ён даўняга свайго апанента, аднаго з галоўных ідэолагаў беларускага нацыянальнага руху. Мой старый друг Зенон Поздняк, но он меня не упрекает в последнее время, что я там кому-то сдался, продался. Он понимает и знает меня хорошо. И те ребята, которые к национализму нас толкали, что у нас достаточно этого национализма, но надо уважать соседей. Толькі вось, відаць, гэткая парада пра павагу самого Лукашэнкі не тычыцца, бо як толькі ён загаварыў пра вонкавы свет, то скаціўся да абразаў. Гэтак на пытанне пра прэзідэнцкую кампанію Польшы адказаў, што не сочыць, бо маўляў... А что президент Польши? Ничего. Кукла, игрушка для того, чтобы по коридору в Вашингтоне ходить туда-сюда и ждать, когда тебе там дверь откроется, и ты 5-7 минут посмотришь на президента и назад едешь. Унижение поляков. А вось з інтэрв'ю міністра замежных справаў Радослава Сікорскага нашаму тэлеканалу падобна азнаёмлены. Они ж там потеряли спикерку эту. Игорь об этом говорил уже. Найти не могут. Найти не могут. Их найдите хоть. У них одно сейчас. Почабут этот или как его там. Это вечная проблема. И какая-то еще тема. Для того, чтобы разговаривать с нами, белорусы должны сделать это. Я говорю, да пошлите вы их. Мы никому ничего не должны.
Дасталася ад Лукашэнкі і еўрапейскаму звязу ў асобе Урсулі фон дер Ляйен. Узурпатар палічыў дарэчным выказаць сваю ацэнку інтэлектуальным здольнасцям старшыні Еўрапейскай камісіі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. У студыі Белсат з'явіўся галоўны рэдактар Рэформ Ньюс і вядоўца праграмы на Ютубе. Саша, што ты несеш? Фёдор Павлюченко, вітаю. Добрый день. Агулам гэта як выглядае? Смешна, драматычна ці камічна, што Лукашенко разам са Шпіцам цяпер дае прэсавыя канферэнцыі журналістам? Вось цікавы момант, гэтая прэс-канферэнцыя, так званая, якую ён даў на суботнікі, яна адрозніваецца ад таго інтэрв'ю, якое ён на днях даў тэлекампаніі «Мір». І там ён выглядаў такім моцным, сучасным лідарам, а тут, насамрэч, дзед трындун, як так бы мовіць, які нейкія байкі распавядае, і адчуванне, што ён стварае вобраз для ўласнай аўдыторыі унутранай і адрозны вобраз, іншы вобраз для вонкавай аўдыторыі, в першую чаргу для сваіх калегаў з СНД. Вось такое было адчуванне. Разам з тым ён казаў пра тое, што мы, маўляў, беларусы нацыяналісты, а ніякія не фашысты, але калі паглядзець вось на новую дырэктыву, якую ён падпісаў аб асновах ідэалогіі беларускай дзяржавы, нумар 12, ці сапраўды гэта так, бо там бачым, што Лукашенко узмацняе вертыкальную структуру ўлады, кажа пра нейкую выключнасць беларускай мадэлі ідэалогіі. Як гэта насамрэч можа быць разгледзенае? Насамрэч, тая ідэалогія, якая апісаная ў гэтай дактрыне, як там называецца асновай беларускай ідэалогіі, яна даволі гнуткая. Незразумела, што гэта такое. Вось ты прашлі 30 гадоў, ідэалогію не стварылі, але стварылі шмат ідэолагаў, якія працуюць на гэтую ідэалогію. І тут казаць пра тое, што гэта ідэалогія нейкага там нацыяналізму, нацызму, можа і можна казаць пра гэта, але гэта нацыяналізм нейкай іншай нацыі, якую штучна стварае, ці ён марыць аб гэтай нацыі, сам Лукашенко. То бок, тое, што мы бачым, спробы стварыць нейкі іншы народ, які любіць Лукашенку і жадае, каб ён ўсё жыццё кіраваў гэтым народам, вось для гэтага народа і ствараецца так званая ідэалогія. Можа быць так. І разам з тым у дэмакратычнай прасторы ён толькі з нейкай нават павагай ставіцца да сваіх апанентаў, у прыватнасці да Зенона Пазняка. Чаму Лукашенко так часта выкарыстоўвае вось ягонае імя ў апошніх сваіх спічах? Магчыма, ведаеце, жыве чалавек, пражыў столькі гадоў, ужо не малады чалавек, і тое, што было ў маладосці, калі ён малады быў, усё тое, яно прывабнае, там і дрэвы былі вышэйшыя, і дзевушкі любілі, вось гэта ўсё. І, магчыма, сентыменты ёсць да Пазняка, таму што гэта чалавек з яго моладасці. Думаю, што тут выкарыстоўваецца... Ён яго сябрам называе, да прыкладу? Сябра, не сябра. Я думаю, што ён яго пабайваўся, калі Пазняк быў тым чалавекам, якога ведала ўся краіна, а ён быў сапраўдны лідар. Зараз, насамрэч, гэта яшчэ і спроба пагуляць такую гульню на раскол дэмакратычных сілаў, паказаць, што ёсць, вось там нейкія, як ён кажа, латушкі, ціхушкі там і так далей, а ёсць сапраўдныя лідары, вось, калі ласка, давайце будзем звяртаць увагу на іх. Гэта такая даволі танная спроба раскалу дэмакратычнай сілы. Не мог, канешне, Лукашенко не ўзгадаць Польшу, не быў бы ён Лукашэнкам у гэтым выпадку і назваў прэзідэнта гэтай краіны лялькай, а прынцыпе забыўся, напэўна, якую ролю ён сам адыгрывае ў стасунках з Уладзімірам Пуціным. Вось я пра гэту гісторыю, пра тое, што ён узгадвае польскіх лідараў, казаў бы толькі ў датычнасці да таго, што ён звярнуў увагу на знікненне Анжэлікі Мельнікавай. Вось, на мой погляд, увогуле ўвесь гэты спіч, ён быў штучна створаны, каб узгадаць Мельнікаву. То бок, нічога новага мы не пачулі пра польскую ўладу, пра адносіны з Польшай. Але ўсё ўзгадка на 5 секунд. На 5 секунд, і вось гэта самае цікавае, тое, што ён узгадаў гэтага чалавека, які знік, і насамрэч гэта насцярожвае. Я лічу, што гэта такі, баюся тут падабраць слова, што можа з ёй нешта і здарылася. Вось у чым справа. Бок яе фармальна можа і не быць у Беларусі, як, дарэчы, вось сёння пацвердзіла працоўная група па расследаванню ейнага знікнення ў Каардынацыйнай радзе.
Ну, я не бачу доказаў, што яна ў Беларусі. Я не чуў гэтых доказаў, і тое, што Лукашенко ускосна так узгадаў яе, спецыяльна, менавіта спецыяльна узгадаў, гэта кажа пра тое, што, на мой погляд, яе няма ў Беларусі, і, магчыма, ён сам датычны да яе знікнення, таму што менавіта так ён выказваўся па іншых фігурах, які знікалі ў беларускай гісторыі, не толькі пра зніклых палітыкаў ён так ускосна казаў, але напомню пра Рамана Бандарэнку, ён таксама узгадаў, быццам ён не ведае, што здарылася, і таксама гэта ўсё выглядала даволі, ведаеце, ну, штучна. То бок ты маеш на ўвазе, што Лукашенко ведае, што здарылася з Мельнікавай, але яе няма ў Беларусі. Я не выключаю і гэтай магчымасці. У меня няма дакладнай інфармацыі, дзе знаходзіцца Мельніка, што з ёй здарылася. Я спадзяюся, што яна жывая. Але тое, што Лукашенко узгадаў яе, гэта такі, ведаеш, званочак, гэта, ну, спроба паказаць, што ён недатычны да яе знікнення. Неяк так гэта выглядае. Наогул, чаму яго яшчэ хвалюе нешта там, што адбываецца за межамі Беларусі, калі ёсць ужо перамога чарговая на гэтак званых прэзідэнцкіх выбарах, што старонкі перагорнутыя, дырэктыва ідэалагічная зацверджаная, якое рэха 2020 года яму яшчэ не дае спакою? Ну, безумоўна, гэта самае галоўнае, што з ім здарылася ў жыцці, тое, што адбылося ў 2020 годзе. Але, ведаеш, тут справа яшчэ ў тым, што увогуле палітычнае жыццё ўнутранае беларускае зараз, яго няма, па-першае, а тое, што ёсць, оно не цікавае, зусім не цікавае. І нават тыя спробы выбудаваць нейкую альтэрнатыўную палітычную сістэму, нейкія альтэрнатыўныя палітычныя партыі, можа, нейкія там рухі за мяжой, яны больш цікавыя і адгукаюцца ў сэрцах беларусаў і насамрэч у сэрцах тых жа прапагандыстаў, самого Лукашэнкі. І ён там узгадвае, гэта цікава. Тое, што адбываецца ў Беларусі, не цікава, но не будзе ж ён, ну, было б цікава, калі б ён насамрэч там узгадаў Гайдукевіча і нешта там пра яго расказаў. Ну, проста немагчыма гэта. А вось тое, што адбываецца насамрэч за межам Беларусі, можа, гэта і цікава. Закранулі мы тэму прапагандыстаў, і не можаш перамагчы ўзначальвай. Лукашэнкаўцы здагадаліся, што інтэрнэт гэта не сметнік, а людзей падпарадкоўваць можна не толькі дубінкамі. Так прапаганда прыйшла ў самую масавую сацыяльную сетку ў Беларусі і даволі добра там пачуваецца. Як рэжым асвойваў TikTok і што ў яго атрымалася, разбіраўся Антон Бяздольны. Посмотрите, какой у нас продается картофель. Зеленый, червивый, гнилой. Вот такая вот здесь свалка. Пакуль улады былі занятыя знішчэннем незалежных медыяў, справу ў свае рукі ўзяў сам народ. Кирпич свисает с козырька, падение которого может оказаться трагедией. Трибуною народныя рэпарцёры выбралі кітайскую платформу кароткіх відэа. TikTok – самая папулярная цяпер сацыяльная сетка ў нашай краіне. Паводле рэсурсу Data Reportal, летась ёй карысталіся больш як 5,5 мільёнаў беларусаў. То бок больш за 60% ад усіх карыстальнікаў інтэрнэту. Рэжым тренд на скаргі заўважыў, і каб дэманстрацыя людскіх праблемаў не муляла вока, скарысталі правераны і улюбёны метад – арышты ды забароны. Аднак летась курс рэзка змяніўся. Появился госбюджет, впервые выделенный на не только средства массовой информации, но и вот на эти темы, на медиапроекты, так скажем. И начали проводиться различные форумы блогеров в разных городах Беларуси, фабрика блогеров была такая, шоу блогеров, где вот собирали как раз вот эту вот нейтральную тусовку. Амерыканскія прэзідэнцкія выбары паказалі шырокі патэнцыял палітычнай прапаганды ў тыктоку. У лукашэнкаўскай адміністрацыі здагадаліся скарыстацца вопытам у электаральнай кампаніі 2025 года. Першы агульнадзяржаўны прапагандысцкі флэш-моб «Нада» у самай народнай сацыяльнай сетцы распаўсюджвалі даволі асцярожна. Цалкам патэнцыял тыктоку задзейнічалі падчас іншай акцыі «Марафону адзінства» фактычнай агітацыйнай кампаніі за Лукашэнку. Когда это в ТикТоке, а не это, не знаю, Белтелерадиокомпания, то это выглядит как общественное движение, поддержка. Есть термин здесь астротёрфинг, такая имитация народной поддержки. Это то, что, на мой взгляд, получается у режима в
в том числе благодаря тому, что они просто поменяли инструмент. То есть они пришли в ТикТок, где создается пользовательский контент, они запустили фабрику блогеров, они работают с блогерами, они имитируют то, как будто бы это действительно народная поддержка, и это выходит за рамки выборов. Для прапаганды задзеялі непалітызаваных раней блогераў, аглядальнікаў касметыкі, распакоўвальнікаў, стваральнікаў гумарыстычнага і дзіцячага контенту. Всем привет, с вами Дим Димыч, Анжелиша, Улька-Пулька и Кобяков. И сегодня в 17:00 на площадь Ленина в городе Бресте. Толькі ў гэтай чацвёркі сумарна амаль 20 мільёнаў падпісальнікаў. Разам з менш папулярнымі калегамі з соцсеткі яны некалькі месяцаў ездзілі на экскурсіі па прадпрыемствах, сустракаліся з фанатамі ў рэгіёнах і ладзілі канцэрты. Если блогер хочет зарабатывать своим блогом средства на рекламе, то он должен записаться в определенный реестр, который называется Государственный реестр рекламораспространителей. Так он называется в Беларуси. Причем надо сделать это самому, это такая повинность, и потом регулярно отчитываться. И этот реестр является негласным контролем государства за блогерами, то есть за содержанием аккаунтов, блогов. Менавіта праз TikTok спрабавалі вярнуць чэснае імя чальцам выбарчых камісіяў і арганізоўвалі яўку. Придем мы, девочки, все туда? Да! А придем потому, что это наш выбор. Ну і адкрыта падказвалі, на карысць каго трэба зрабіць выбар. У самой кампазіцыі прозвішча Лукашэнкі нават не згадваецца. У тыктоку прасоўваюць вобраз бацькі, моцнага, справядлівага і блізкага да народу. Ну, я и есть батька. Ролікі, што ўсхваляюць Лукашэнку, набіраюць дзясяткі тысяч лайкаў. Пад відэа карыстальнікі пакідаюць тысячы каментароў. Пераважная большасць прыязная да кіраўніка Беларусі. К сожалению, это программирование, на мой взгляд, не может не работать. Когда у тебя просто так много контента, который продвигает определенные идеи, не заставляет задумываться, упрощает мир настолько, что его удобно вот так купить, сори за такой цинизм, ну или как-то, освоить из ТикТока. Сёлета на блогерскую дзейнасць з бюджэту краіны плануюць вылучыць больш за 23 мільёны рублёў. На друкаваныя СМІ выдаткуюць у 3 разы менш. Антон Бяздольны, Белсат. Гаспадарства, працягваем абмяркоўваць гэтую тэму. У нашай студыі Фёдор Паўлючэнка, галоўны рэдактар Рэформ Ньюс. Фёдор, як можна патлумачыць тое, што гэты контент пра бацьку вось у TikToku, ну, сапраўды набірае столькі праглядаў і столькі ўпадабанняў? Ну, увогуле, TikTok популярная сетка, і там алгарытмы так працуюць, што калі ёсць контент, калі ёсць яшчэ магчымасці прасунуць яго, то набіраць гэта можа. Ну, калі таленавіта створана, чаму не? Я б тут, ведаеце, трагедыі не рабіў бы, што вось, там, я бацькі, захапілі TikTok. Насамрэч, калі паглядзець, хто там працягвае ў TikToku, і незалежныя беларускія медыа, і блогеры незалежныя, так бы мовіць, яны насамрэч набіраюць не менш. І гэта добрая магчымасць канкураваць. Ёсць канкурэнцыя, так. Ёсць канкурэнцыя, насамрэч канкурэнцыя. Мне падабаецца, калі ёсць канкурэнцыя. Калі, ведаеце, не забіваюць за тое, што ты там апублікаваў нейкі ролік, не саджаюць у турму, ну, то бок саджаюць, але нас даволі складана, калі мы за мяжы гэта робім, пасадзіць у турму. Ну, вось, лічу, што нічога страшнага, ну, так працуе. Калі можна прасачыць вось гэтую актыўнасць прапаганды ў TikToku? Некаторыя могуць звязваць гэта з прыходам да улады ў адміністрацыю Лукашэнкі Натальі Пяткевіч. Ну і таксама новай каманды, гэта Максім Рыжанкоў, Александр Турчын, таксама Максім Рыжанкоў, міністр замежных спраў Беларусі. Ці сапраўды гэтыя людзі маглі паўплываць нейкім чынам на тое, што прапаганда стала больш актыўна асвойваць сацыяльныя сеткі? Ну, я б звязваў больш з прыходам Маркава, ён таксама, на мой погляд, у гэтую групу ўваходзіць. Але справа ў тым, што пра тое, што TikTok папулярны, што гэта такая перспектыўная платформа, казаў Кубракоў яшчэ, можа, год назад, можа, і раней. Яны, насамрэч, першыя адсочвалі гэта ўсе тэндэнцыі, усе гэта іх губазікі, хто там яшчэ шмат хто працуе з іх у соцсетках, і яны казалі, што ну вось гэта наступная рэвалюцыя, амаль што яго цытата, гэта будзе TikTok рэвалюцыя. Таму ну прыйшлі, знайшлі грошы, запусцілі прапаганду і ў TikToku, ну добра.
Ці гэтая прапаганда ў тиктоку сапраўды можа нейкім чынам змяніць вобраз Лукашэнкі, які людзі бачаць у незалежных медыя? Ну, безумоўна, калі укладваеш у прапаганду, гэта працуе. Але праблема, не праблема, добра якраз тое, што мы таксама усе мы, стваральнікі контенту, маем магчымасць працаваць у тиктоку. Зараз пакуль маем гэтую магчымасць. І калі чалавек, я б не лічыў беларусаў такімі, ведаеце, тупымі, якія не адрозніваюць прапаганду ад нейкай інфармацыі, якой можна карыстацца. Так вось, калі ёсць канкурэнцыя, калі ёсць прапанова альтэрнатыўнай, незалежнай інфармацыі, вось гэта добра. Хай людзі там знаходзяцца, хай спажываюць такі і іншы контент. Каментуюць і гэтак далей. Разам з тым бачым, што прапаганда адначасова вось з гэтым культам асобы Лукашэнкі вельмі часта апошнім часам запускае дыпфейкі. Да прыкладу, стварылі голыя фотаздымкі вядоўцы праграмы «Обычное утро» на Ютубе Марыны Ментусавай. Ціхановская нібыта віншавала Лукашэнку з перамогай на гэтак званых выбарах, альбо там цалавалася на трапе каля трапу самалёта з міністрам Сікорскім. Шарэнду Панасюк, што яна нібыта працягвае супрацоўнічаць з КДБ. Ці гэта прасуе і ці гэта выглядае прафесійна? Ну, пакуль гэта не выглядае прафесійна, все гэта так на каленкі зроблена, але мы бачым, як тэхналогія развіваецца, і насамрэч праз год, можа і раней, ужо гэтыя дипфейкі, яны будуць настолькі якасныя, што адрозніць будзе немагчыма. Ну, гэта наша рэчаіснасць, зараз мы жывем у такой рэальнасці, трэба з гэтым змірыцца, быць больш прасунутымі у здольнасці адрозніць дипфейк ад сапраўднай інфармацыі. Трэба быць... Гэта задача не толькі журналістаў. Медыапісьменнымі. Не толькі насамрэч. Гэта ўвогуле ўсё грамадства павінна працаваць над сабой, вывучаць гэтыя новыя тэхналогіі і разумець, што можна сутыкнуцца з дипфейкам. Як рэагаваць? Нам трэба ўсё гэта нейкім чынам каментаваць, як зрабіла гэта Марына Ментусава, абыграла гэта нават у нейкай такой сатырычнай форме. Ці можа ствараць сваю нейкую павестку, ляпіць гэтыя дипфейкі з Турам, Бондаравай, Лебедзевай, ці гэта пытанне этыкі? Калі ты пытаеш у мяне, я не буду гэтага рабіць. Але забараніць людзям рабіць такія дипфейкі я не магу. Таму я думаю, што з'явяцца і такія дипфейкі. Як рэагаваць? Я думаю, што змяняецца абставіны, трэба зараз насамрэч рэагаваць. Гэта не тое, што раней казалі стварыць эфект Барбары Стрэйзанд, калі ты кажаш і ты падкрэсліваеш, падштурхоўваеш распаўсюд гэтай інфармацыі. Насамрэч ужо не так працуе. Трэба адказваць, трэба казаць, што гэта хлусня, што гэта дипфейк, і насамрэч гэта дапамагае той жа Марыне Ментусавай. Я думаю, яна атрымала больш увагі да сябе. Гэта медыакапітал, чаму не? Куды ідзе беларуская прапаганда, на твой погляд? Ці мы яшчэ зараз пакуль не праігрываем вось гэтую інфармацыйную павестку ў іх, і ці будзе момант, калі яны сапраўды будуць укладваць нашмат больш грошай, сваіх высілкаў і рэсурсаў дзеля таго, каб перабіць гэтую павестку? Ну, безумоўна, прапаганда, улада беларуская, так званая, яна дамаглася шмат чаго па забароне незалежных медыа, па знішчэнні іх, але справа ў тым, што яны насамрэч не атрымалі нічога. Усю тую прастору, якую займалі раней насамрэч мы, зараз займаюць расійскія, прарасійскія медыа. Добрыя рускія, дрэнныя рускія, усе гэтыя медыа, яны якраз займаюць гэтую нішу. Таму, не ведаю, мы трымаемся, безумоўна, у нас нашы рэсурсы абмежаваныя, але, як ёсць, будзем змагацца далей. Будзем разам і будзем далей распавядаць праўду, і гэтыя дипфейкі варта, канешне, усім адрозніваць ад сапраўднай інфармацыі. Дзякуй вялікі. Федор Паўлючэнка, галоўны рэдактар Рэформ Ньюс, а таксама сувядоўца праграмы «Саша, што ты несёш» на YouTube-канале. Іншая тэма, якімі харчамі кормяць дзяцей у сацыяльнай дзяржаве. Сярод 3000 тонн прадукцыі арыштаванага прадпрымальніка следчыя выявілі 57 тоннаў. 57 тоннаў мяса сумнеўнай якасці, у тым ліку падліну, адкапаную ля
гаспадарак. Мы прааналізавалі документ следчага камітэту, атрыманы намі ад ініцыятывы Белпол. У ім толькі пра адну такую справу, а колькі такіх ва ўсёй краіне, падрабязнасці злачынстваў, якія дзяржава хавае ад людзей, а таксама сабраныя ў Беларусі каментары у нашым матэрыяле. 3 гады беларусаў кармілі здыхляцінай. У апошнія дні свайго прэм'ерства Роман Галоўчынка атрымаў справаздачу следчага камітэту аб завяршэнні крымінальнай справы ў дачыненні Старавойтава і асобаў, якія дапамагалі яму збываць няякаснае мяса, у тым ліку адкапанае на жывёльных могільніках. У сталіцы і раёне рэалізавалі 57 тонаў здыхляціны. Гэта аб'ём амаль 4 фураў сярэдняй грузападымальнасці. І гэтага мяса дастаткова, каб цягам года карміць цэлую вёску з 800 чалавек. У лісце следчага камітэту напісана, што фірма Старавойтава ТАА «Реал Мид Гандаль» рэалізоўвала паўфабрыкаты з ялавічыны оптам і дробным оптам розным пакупнікам, у тым ліку унітарнаму прадпрыемству ДАП на Заходняй, якое забяспечвае харчамі дашкольныя установы Менску і Менскага раёну, асобныя школы і установы аховы здароўя Менскай вобласці. Старавойтаў меў 3 фірмы. Першая, «Реал Мид Гандаль», праз біржу закупляла толькі 5-ю частку мяса, астатнія 80%. Паводле следчых скупляла незаконна быдла ад насельніцтва, крадзеную жывёлу з гаспадарак, а таксама падзежану з могільнікаў і вытворчых пляцовак. Далей «Реал Мид Гандаль» перадаваў мяса адмыслова створаным для яго апрацоўвання таварыствам «Аграмідстар» і «Мідконар». Там добрае мяса змешвалі з набытым у нелегальных дастаўцаў, фасавалі і прадавалі. Адзін з пакупнікоў – згаданая дробна-аптовая база на Заходняй у Менску. Ад імя прапагандыстаў пытаемся у дырэктара. После заведения уголовного дела по факту поставок вам «Реал Мидторг» полуфабрикатов сомнительного качества усилили проверку мяса? Конечно, мы постоянно занимаемся мониторингом и входящим контролем за качеством. Согласно предлагаемым документам качественным, которые идут к любой продукции. Правяралі не мяса, а паперы на яго, што цалкам адпавядае санітарным правілам. Аднак у выніку набывалі сыравіну не першай свежасці, ды 3 гады запар дастаўлялі ў дзіцячыя садкі меншчыны, асобныя школы і медычныя установы. У сталіцы 470 дзіцячых садкоў, у сталічным раёне яшчэ 650. У іх харчуюцца бадай 130 тысяч малых. Чыноўнікі аддаюць туды і сваіх дзяцей, ды запэўніваюць. Отдав детский сад своего ребенка, родители могут спокойно работать и не думать о том, как там его малыш. Атручванні, перажытыя сталічнымі дзецьмі ў апошнія гады, могуць быць звязаныя з гэтай гісторыяй, не выключае доктар-нутрыцыёлаг Алеся Трыфан. Прадукты з мяса памерлага быдла асабліва небяспечныя для дзіцячага здароўя. Токсичные вещества, да, то есть при разложении белка выделяются трупные яды, которые вызывают тяжелое отравление. Они могут содержать патогенные микроорганизмы. Это бактерии, такие как кишечная палочка, сальмонелла, это гельминты, это вирусы. Неизвестно, что когда, кем, чем было обработано животное до гибели, что вообще с ним происходило. Перапрацоўвалі сумнеўнае мяса ў Менску под адресам Лідская 22-2, дзе на дзіва месцяцца аддзел міліцыі і яшчэ некалькі арганізацыяў. Тэлефануем у адную з іх. Работает ли по соседству с вами на Лидской 22 цех по переработке мяса фирмы «Агромидстар» или «Мидконар»? Она уже давно здесь нет, наверное, 1,5 года точно. Про цех, который вы говорите, это магазинчик раньше был здесь на Лидской 22. У лісце прэм'еру следчы камітэт пералічыў заканадаўчыя прагалы, якія дазволілі прадпрымальніку гадамі развіваць несумленны гандаль пад носам у міліцыі. Па-першае, перапрацоўчыя фірмы не набывалі мяса, а толькі бралі ў працу ў нерэгламентаваных аб'ёмах і вярталі замоўніку. Таму паходжанне быццам не іхная адказнасць. Па-другое, пробу мяса на аналіз адбіралі самыя і завозілі ў санэпід да пачатку вытворчасці. Дэкларацыю адпаведнасці атрымлівалі на якаснае мяса, а харчы рабілі з іншай сыравіны. Па-трэцяе, пасведчанне якасці харчоў, на якое глядзяць кантрольныя органы, выдавалася ветэрынарным лекарам, які быў працаўніком вытворцы. У санэпіду Фрунзенскага раёну Менску, дзе месціліся фірмы Старавойтава. Ад імя заклапочанай маці пытаемся, як правяраюць дастаўцаў ежы для школьнай сталоўкі.
Проверяются товарно-транспортные накладные качественные удостоверения. Ну и визуально отсматривается с повреждениями данная продукция, если маркировочные ярлыки, не нарушена ли целостность, ну и, конечно, внешний вид. Если что-то есть, какие-то подозрения, мы отбираем на лабораторные исследования, либо нет документов и изымаем данную продукцию из оборота. Есть контроль, комиссия при администрации Рапунзенского района, которая точно так же ежемесячно осуществляет контроль организации питания в учреждениях образования. Шансы заўважыць няправільнае мяса ў масе з правільным мізэрна малыя. Але ж не хвалюйцеся, супакойвае маці, прадстаўніца санітарнай службы. В любом случае, при приготовлении продукция проходит термическую обработку. Жарочный шкаф, электросковорода. Поэтому тут такой вот момент, если вы вдруг вот сейчас беспокоитесь о своем ребенке, что, может быть, боитесь, что он там у вас получит отравление. Сальманелла ці кішачны пруток сапраўды загінуць у працэсе тэрмаапрацоўвання, але іх таксіны тэрмаўстойлівыя і могуць выклікаць атручванне. Часткова застануцца таксама антыбіётыкі і ўзбуджальнікі шэрагу хваробаў, на якія магла памерці жывёла. Становіцца зразумела, чаму следчыя і чыноўнікі замоўчваюць сітуацыю. Кіраўнік сектару спажывецкай экспертызы «Укрметр-тест стандарт» кажа, што пазбегчы такіх выпадкаў можна з дапамогай незалежнай экспертызы і правядзення аўдытаў. Інспектор бярэ інфармацыю з папярэдняга аўдыту, параўноўвае, ці траплялася раней неякасная прадукцыя, якая сыравіна прыходзіла і ад якіх пастаўнікоў, і аператар рынку разумее, што ён знаходзіцца пад кантролем і ён вымушаны выкарыстоўваць бяспечную сыравіну. Следчы камітэт Беларусі прапанаваў выканаўчай уладзе іншыя развязанні. Пазатыкаць дзіркі ў законах, арганізаваць відэаназіранне ў гаспадарках ды на могільніках. Савет міністраў спусціў загад Міністэрству аховы здароўя, Мінсельгасхарчу і Міністэрству антыманапольнага рэгулявання ды выканаўчым камітэтам. Забяспечце выпрацоўванне ўзгодненых падыходаў у рэалізацыі кожнага блоку прапановаў, напісаных у лісце следчага камітэту. Пра вынікі з аргументаванымі высновамі і прапановамі праінфармуйце Савет міністраў. На выпрацоўванне плану даваўся час да 26 сакавіка. Усяго 13 працоўных дзён. Прадстаўнік Белполу, які перадаў нам злітыя дакументы, не верыць, што адбудуцца істотныя змены. Если мы говорим про какие-то действительно большие предприятия, системообразующие, бывает, что и градообразующие предприятия, то именно такие лазейки и дают возможность им существовать и выходить из этого, стараться выходить по рентабельности чуть выше нуля. Маржу працаўнікоў мясной галіны і гандляроў абвальвае пастанова нумар 713 аб рэгуляванні цэнаў. Ашчаджаць даводзіцца на кожным этапе, што не спрыяе якасці харчоў, якія трапляюць у сталоўкі, крамы, а таксама на экспарт. У перахопленым Белполам раней дакладным лісце пракуратуры Александру Лукашэнку зазначалася, што часткую падліны з гаспадарчых могільнікаў па-братску падзяліліся з Расеяй. Юлія Цяльпук, Белсат. Рэкордная партыя выбухоўкі на мяжы 580 кілаграмаў. Лукашэнкаўскія службы найлепшыя, бо ўратавалі Расею ад тэрактаў. Такую карціну нам старанна малюе прапаганда і адразу ж паказвае кадры падрыву Крымскага мосту. А што вы думалі, усялякае магло б быць, каб не айчынныя мытнікі? Затрыманы кіроўца, якому пагражае да 10 гадоў зняволення, зрэшты, нарадзінец украінскага Львова, спакойна апавядае гісторыю, як развіваліся падзеі. Выкарысталі, маўляў, у цёмную. Перавезці мікрааўтобус яго папрасіў знаёмы Раман з Эстоніі, а ўласна аўта наагул належыць нейкаму Івану, які жыве ў Літве. І ўсё. Высновы толькі, як у старой песні пра галоўнае. Вінаваты захад, почерк украінскі. Не рабіце так, бо будзе ай-яй-яй. Як гэта знаёма, праўда? Які знаёмы почерк, не украінскі, не заходні, а танны прапагандысцкі почерк лукашэнкаўскага тэлебачання. Памятаеце джып на украінска-беларускай мяжы са зброі? Гэта нічога, што за стырном быў супрацоўнік КДБ. Так трэба, ніхто ж не праверыць. На гэтым п'еса у адным акце канчаецца. А дзе ж журналісцкая праца спадарня Лебедзева? Дзе званкі замоўніка? Дзе каментар Івана ці Рамана? Дзе праца расійскіх спецслужбаў? Дзе допыты? Дзе меркаваныя затрымальнікі выбухоўкі? Дзе маршруты, па якіх яна мелася быць дастаўленая? Дзе ўрэшце версія таго, што крыважырныя тэрарысты меліся падарваць у няшчаснай Расеі? Беларускі МЗС, вядома ж, не ўтрымаўся, каб не выказацца наконт справы, у якую яму дакладна не трэба сунуць носа. Маўляў, якія недальнабачныя польскія калегі, калі прапусцілі такі небяспечны груз. Польскі даследчы інстытут НАСК ужо папярэдзіў. Гісторыя з выбухоўкаю на мяжы
можа быць дэзінфармацыяй. Такога ж меркавання трымаюцца і польскія памежныя службы. Але ў Менску свая праўда, бо нават Пуцін падзякаваў Лукашэнку за пільнасць. Паводле Эйсмонт, натуральна, бо Пяскоў маўчыць на гэты конт, альбо ціхенька пасміхаецца, чым бы дзіця не цешылася. Супадзенне ці не, але выбухоўку паказалі акурат за дзень да таго, як Лукашенка скіраваў у Маскву свайго прэм'ера Александра Турчына. Дамаўляцца пра пастаўкі расійскай нафты на айчынныя заводы. Добры козыр перад тым, каб пачаць гандлявацца. Выбухоўка, палітзняволеная, шантаж ядравую зброю, гэтым Лукашенко умее выбіваць кошты. Толькі на каго разлічаны чарговы спектакль, у якім закляты хаўруснік, што гэтак старанна працуе на бяспеку старэйшага брата, не можа запэўніць гэтай бяспекі на сваёй зямлі, дзе ледзь не штодзень падаюць дроны. Да чаго прыводзяць гульні рэжыму ў Пужалкі, мы добра памятаем. 14 гадоў таму на станцыі метро Кастрычніцкая ў Менску прагучаў выбух, у выніку якога загінулі 15 асобаў, да як мінімум 2 сотні пацярпелі. Некалькі сотняў спатрэбілася, каб абвясціць прозвішчы падазраваных. Падчас следства ў беларускім грамадстве узніклі пытанні, а ці сапраўды Владзіслаў Кавалёў і Дзмітрый Канавалаў задумалі ды учынілі гэтае злачынства. Супярэчылі таму сабраныя доказы і вынікі экспертызы, але ўлады хутка правялі суд, ды хутка выканалі прысуд. Расстрэл. Сёлета пра трагедыю ні Лукашенка, ні ягоная прапаганда нават не згадала. Затое памятаем мы. Александр Лукашенко упершыню афіцыйна пацвердзіў, Беларусь рыхтуецца прыняць маштабныя расійска-беларускія вучэнні «Захад-2025». У Вільні і Кіеве гэтыя манеўры ўспрымаюць як магчымае рыхтаванне да новага этапу агрэсіі. З падрабязнасцямі Руслан Ігнатовіч. Надышоў час і Беларусі паказаць, што мы шмат чаго умеем. Такімі словамі Александр Лукашенко упершыню афіцыйна агучыў мэту вайсковых вучэнняў «Захад-2025», якія ўжо восенню маюць прайсці на беларускай тэрыторыі. Заява прагучала ў інтэрв'ю прапагандысцкаму тэлеканалу «Мір». І, як звычайна, не абышлося без пагрозаў у бок Захаду. Несмотря на то, что идет война, специальная военная операция, мы с президентом Путиным договорились, что война войной, но надо смотреть вперед. И надо видеть другие направления и возможные театры военных действий, не дай бог. Поэтому мы будем проводить эти учения для Беларуси и России. Основную роль должна в силу определенных причин сыграть Беларусь.
З інфармацыі, што мае намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка, вучэнні будуць сканцэнтраваныя ў двух трыкутніках стратэгічна небяспечных зонах. Першы – гэта мяжа Беларусі, Літвы і Польшчы у раёне Сувальскага калідору. Другі – стык Украіны, Польшчы і Беларусі. Если там будут проходить основные учения, Европейский Союз будет вынужден стянуть свои резервы для защиты от возможного потенциального удара к этому участку границы, а Украина будет вынуждена направить часть своих резервов для защиты границы Украины со стороны Беларуси. Про пагрозу для Украины и Европы, что несуць вучэнні Захад-2025, яшчэ у лютым на Мюнхенскай канферэнцыі бяспекі казаў Уладзімір Зеленскі. У нас ёсць дакладныя звесткі выведкі. Гэтым летам Расія плануе скіраваць войскі ў Беларусь пад выглядам вучэнняў, але менавіта так яна і расстаўляла сілы перад паўнамаштабным уварваннем ва ўкраіну 3 гады таму. Гэтая расійская прысутнасць у Беларусі для нападу на Украіну? Магчыма, а можа і не. А можа гэта для вас? У Літве сітуацыю таксама ўспрымаюць сур'ёзна. Як адзначыў міністр замежных справаў Кястуціс Будрыс, краіны Балтыі гатовы дзеяць імгненна і без лішняе бюракратыі. Мы дакладна не будзем траціць некалькі тыдняў на стварэнне працоўнай групы, ацэнку і напісанне нейкіх высноваў або рэкамендацыяў. Мы будзем дзеяць неадкладна, і мы да гэтага гатовыя. Апошнія вучэнні «Захад» адбыліся ў Беларусі ў 2021 годзе. У 2023 вучэнні не праводзілі праз тое, што вялікую колькасць расійскіх вайскоўцаў скіроўвалі на фронт. Цяпер усё вяртаецца. І, як кажа Лукашенка, гэтым разам Беларусь мусіць адыграць асноўную ролю. Але якую? Руслан Ігнатовіч, Белсат. Спадарства, дзякую, што пішаце ў нашым чаце у жывым эфіры на Ютубе. Адносна у тым ліку і трагедыі ў Сумах. Расійскі удар, нагадаю, сёння унёс жыцці больш за 30 жыхароў гэтага гораду, а таксама больш за 80 асобаў параненыя. І ўжо зараз з намі на сувязі Ігор Александрович Романенко, генерал-лейтенант ЗСУ ў адстаўцы. Вітаю вас. Спадар Ігор, ці чуєте нас? Так, вас чую і бачу. Центр супрацьдзеяння дэзінфармацыі акурат указвае, звяртае ўвагу на тое, што сённяшні удар па Сумах можа быць звязаны з перамовамі дарадцы Трампа, Уіткафа з расійскім бокам. Што вы пра гэта думаеце? Ну, па-перше, треба дати кваліфікацію цієї події. Це терористична подія, нарушение международных правил ведения войны. И мы видим, каким образом осуществлялось нанесение с военной точки зрения. Потому что было 2 баллистические ракеты. Первый удар там по цели, это было и только через некоторое время второй удар и был воздушный и с кассетной боевой частью, то есть в которой находятся поражающие элементы, подготовленные и для поражения большего количества живой силы. Она предназначалась это с военной точки зрения, была подорвана где-то на высоте 200 метров, то есть радиус поражения значительно больше. Для нас, в общем-то, не новая такого рода тактика, она нарушение всех правил ведения войны, подчеркиваю, и международного законодательства. Однако россияне, значит, не признают эти международные правила и разрабатывают свои, в соответствии с ними осуществляют эти террористические действия. Больше того, это мы видим, что удар такого рода, значит, по гражданскому населению, причем люди, большое количество погибли, больше 20 поранено, больше 80, к сожалению, там есть дети. То есть военной какой-то цели там и рядом никакой нет. И в соответствии с тем, что это показывает, что Путин таким образом осуществляет давление в первую очередь на граждан Украины, на военно-политическое руководство, а также показывает свою силу Трампу и его команде. Ну, максимальная реакция, которая за все это время со стороны
президента США и команды имело место, это то, что якобы переговоры о чем-нибудь дальше с точки зрения там, перемирия, приостановления вестись не будет, пока не будет выполнено приостановление ведения боевых действий. Но в этих условиях выходить на это самое приостановление достаточно сложно, как мы видим и наблюдаем эти действия. Потому что мы будем продумывать дальше вопросы, связанные с противоракетной обороной, мы будем дальше продумывать вопросы по своей защите, а также предпринимать специальные меры к руководству тех частей. И известно 2 бригады, известно их руководство, которые это делают, совершали международное преступление. Значит, они будут за это нести ответственность. У нас уже есть примеры, когда погибли, значит, командир подводной лодки российской, с которой пускали калибры у нас по Виннице, когда, значит, члены экипажев, частей стратегической авиации погибали, и так далее. То есть мы оставляем за собой право. Спадар Ігор, хацеў бы яшчэ пра адны, уласна, вельмі трывожныя заявы з вамі паразмаўляць, не толькі пра дзеянні з боку Крамля і расійскай арміі, а таксама пра слова Лукашэнкі пра тое, што ён разам з Пуцінам там рыхтуецца да новага тэатру вайсковых дзеянняў. Маецца на ўвазе гэтыя вераснёўскія вучэнні Захад 2025. Але гэта ён не пра Украіну кажа, а пра што, на ваш погляд? Говорит о перспективах разведки западные. Была там утечка соответствующим образом, и подали материалы о том, что где-то на 28-й год, а может быть и раньше, Российская Федерация планирует соответствующие действия наступательные в сторону Польши и стран Балтии. Значит, для такого рода действий в условиях того, что война продолжается в Украине, надо готовиться, и там есть соответствующие планы по подготовке. Так вот, я вижу это рода действия, учения на осень, это как элемент подготовки, как этап подготовки. И здесь надо сказать, что их обострение действий на фронтах, на наших, рассматривается как первый этап весенний. И второй, когда будет проведен призыв весенний, срочная служба. В этом году россияне намереваются призвать вообще 160 тысяч. Еще дополнительно подготовят их, и начнется этап летне-осенний. Вот в этот летний-осенний этап вкладывается, так сказать, план проведения этого учения, который может перерасти в боевые действия соответствующие. У нас еще с севера. То есть военные всегда должны готовиться по ряду, значит, планов иметь, в том числе и худший вариант. Конечно, дополнить еще действия на север, это усложнит для нас ситуацию, и поэтому военно-политическое руководство будет адекватно рассматривать действия с нашей стороны. Спадар Ігор, разам з тым Лукашенко кажа пра тое, што вялікую ролю можа адыграць менавіта беларуская армія падчас гэтых вучэнняў, бо расійская там будзе адцягнутая на іншых кірунках. Якія магчымасці ў іх ёсць, каб нешта адыгрываць без вялікага падтрымання Расіі? Ці можа лукашэнкаўская армія умоўна ўварвацца на Чарнігаўшчыну пры нейкім невялікай колькасці падтрымання расійскай арміі? Такие провокационные действия, конечно, они могут провести, то есть Лукашенко с его армией. Я не думаю, что это даст много. И он все эти время маневрировал для того, чтобы непосредственно в боевых действиях. Он много говорил, обещал, что не пропустит войска российские. Но мы видим, что это была очередная неправда, мягко выражаясь, со стороны Лукашенко. И поэтому, еще раз говорю, надо отрабатывать худший вариант, потому что если он начнет таким действием, оценкой его действий, соответствующих решений, опять-таки по тем международным правилам, будет соответствующее. И он все это время старался избегать этого, дабы не навлечь на себя вот такую еще больше ответственности за эти преступные действия. На ваш погляд, ці на Захадзе сур'ёзна ўспрымаюць гэтыя пагрозы падчас гэтых вучэнняў? Ці зноў жа не бачаць нейкага пакуль скаплення войскаў, а калі пабачаць, то ўжо будзе позна, як у лютым 22-го?
Сейчас, как бы после того, как мы видим, идет полномасштабная война в Европе, к сожалению, в Украине. И теперь как бы многие сделали выводы, хотя мы видим, что 3 года, которые Украина дала европейцам для того, чтобы лучше подготовиться, использованы не в полной мере. Но в связи с тем нет худа без добра. Вот с такой позиции Трампа, значит, европейцы интенсифицировали подготовку вообще к войне. Разные государства, Германия, например, Британия, ну, Франция. И особенно, конечно, это восточные и северные государства, которые ближе находятся, значит, к театру ведения боевых действий. Да. Поэтому в том числе и соответствующие меры и планы делают подготовки к такого рода агрессивным действиям Белоруссии со стороны. Ігор Александрович, дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Прыміце таксама нашы спачуванні ў сувязі з трагедыяй у Сумах. Я спадарства нагадаю, што Ігор Романенко, генерал-лейтенант ЗСУ ў адстаўцы, быў з намі на відэасувязі. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які можна перайсці праз QR-код на вашых экранах. З захаваннем бяспекі падпісвайцеся і чытайце. Таксама зазірайце на інтэрнэт-старонку belsat.eu. А ўжо зараз прэзентуем артыкулы і матэрыялы, якія цягам тыдня падрыхтавалі нашыя калегі Белсат онлайн праз імгненне. На месцы колішніх вёсак зраўнаваныя бульдозерамі зямля. Менавіта так улады змагаюцца з мёртвымі населенымі пунктамі, называючы гэта добраўпарадкаваннем. Надзелы, вядома, не пустуюць, іх вяртаюць у гаспадарчы абарот. Гэткую практыку заўважылі нашыя калегі са старонкі belsat.eu. Журналістка белсатаўскага сайту Надзея Вольная разбіралася, як выміраюць беларускія вёскі, што стаіць за афіцыйнымі лічбамі і чаму танныя дамы часта нікому не патрэбныя. Гэта гісторыя не толькі пра бульдозеры, але і пра людзей, якія жывуць побач за разбурэннямі. Але не ўсё так беспрасветна. Ёсць у матэрыяле і пра надзею. Падрабязней чытайце на сайце belsat.eu. Беларускі бренд Марк Фармель, вядомы сваімі калекцыямі з нацыянальным каларытам, нечакана абраў для супрацы расійскую зорку Вольгу Бузову, якая адкрыта падтрымала напад Расіі на Украіну. Частка беларусаў успрыняла гэта як правакацыю, іншая як бізнес-крок, але што думае сам вытворца? Журналісты сайту Белсату звязаліся з кампаніяй пад выглядам пакупнікоў і спыталі, чаму менавіта Бузова і ці не супярэчыць гэта вобразу брэнду. У адказ калегі пачулі пра папулярнасць, геаграфію рынкаў і адсутнасць негатыўных асацыяцыяў. А вось тым, што калабарацыя выклікала бурлівае абмеркаванне, у Марк Фармель не здзіўленыя. Маўляў, немагчыма задаволіць усіх. І прыгадалі, што нават тэматычныя калекцыі з беларускім каларытам траплялі пад крытыку. Але гэта не паўплывала на жаданне кампаніі і далей ствараць іх. Спадарства, на гэтым тыдні стала вядома, што сродкі з рахунку фонду «Беларусь Ліберці», які належыць Анжэліцы Мельнікавай, знялі нашы калегі з YouTube-рэдакцыі, пацікавіліся ў гледачоў, хто, на іхную думку, мог гэта зрабіць. Бальшыня 60% мяркуе, што грошы зняла самая Мельнікава, але пад прымусам. Траціна лічыць, што зніклая спікерка каардынацыйнай рады магла гэта зрабіць для сябе. У 6% ёсць падазрэнне, што скрасці грошы маглі і махляры. А што думаеце вы? Шукайце апытання на YouTube-канале Belsat News. Галасуйце ці падзяліцеся думкамі ў каментарах. Расія ўжо не задушыць беларускі народ, бо не разумее яго. Гэткую заяву зрабіў палітык Зянон Пазняк у новым выпуску праграмы «Карані праблемаў» на нашым тэлеканале. Вашай увазе фрагмент размовы, а цалкам жа і можна паглядзець на YouTube-канале Belsat News. Па-першае, Расія слабая. Потым, яна слабая ментальна, яна слабая духоўна, у яе няма ідэй, якія маглі б уплываць на беларусаў. Яны не разумеюць беларусаў. Яны беларусаў раўняюць на свой расійскі капэл. А беларусы зусім другія людзі. Это еўрапейцы. Это не імперскі народ. Вот у чым справа. Несумненно. Яны этого не разумеюць.
Ці ведалі вы, што беларуская мова магла называцца крыўскаю, а наша краіна крывее? Вось чаму, распавёў Віктор Шукіловіч, наш журналіст, у новым выпуску праграмы «Мова на нова». Прапануем вам фрагмент з нашага тэлеграму, а калі цікава даведацца больш, шукайце выданне на YouTube-канале Белсат Лайф. Навуковец і дзяржаўны дзяяч беларускага адраджэння Вацлаў Ластоўскі быў вялікім папулярызатарам крывіцкай ідэі. Ён прапаноўваў называць Беларусь крывіяй і шырока ўжываў гэта у назвах сваіх прац, такіх як расійска-крыўскі беларускі слоўнік і гісторыя беларускай крыўскай кнігі. І гэта ўсё на сёння. Дзякую за вашу увагу, падабанні і каментары. Хай наступны тыдзень будзе для вас лепшым. Да сустрэчы.